Шановні студенти, викладчики, починається новий навчальний год. 1 вересня – це День Ведаў. Щиро віншую нас усіх з нашим святом. Починається год, і завсёды гэта новыя планы на будучы год. Канец мінулага навучальнага года быў звязаны з экстрэмальнымі умовамі, і мы іх вытрымалі. Мы ўсё гэта прайшлі. Мы праявілі сябе як вельмі моцны калектыў, здольны на вырашэнне вельмі сур'ёзных задач у арганізацыі вучэбнага працэса і навуковай дзейнасці. Я спадзяюся, што будучы год мы таксама ўсе нашы задачы вырашым, таму што мы калектыў, мы одна фактично сім'я. Особливо я звертаюся до першого курса. Ви вступаєте в нашу університетську корпорацію. І ті роки, які проведете ви у стінах університету, це час вашого сталення. Сталення як професіоналу, сталення як чоловіка, годності як громадянина. Я сподіваюся, що ці роки залишаться з вами назавжди. Тому що ті традиції, які визначаються університет, це ті традиції, які будуть разом з вами раз усё жыццё. Кіраўніцтва факультэта заўсёды скіравана на супрацу, супрацу з усімі. Супрацу з усімі выкладчыкамі, супрацоўнікамі, студэнтамі. Таму што факультэт – гэта як адна сям'я. І мы вельмі хацелі, каб гэты дух адзінства, не глядзелі на тое, што мы вельмі розныя усе, але мы разам, мы павінны разам працаваць і вырашаць усе тыя задачы, якія сёння ёсць перад нами. Поспехаў нам! Будучым навучальным годзе.